Сталіца краіны, якая ўжо пяты год знаходзіцца пад пастаяннымі абстрэламі расійскіх ракет і дронаў, стала галоўным цэнтрам сусветнай дыпламатыі. Нягледзячы на штодзённыя паветраныя трывогі, сюды рэгулярна ездзяць сусветныя лідары. Поўнае закрыццё паветранай прасторы ўкраіны змяніла правілы гульні. Авіясполучэння больш няма, таму замежная дэлегацыя вымушаная ехаць цягнікамі з Польшчы. Першымі, хто адважыўся прыехаць у сталіцу ў сакавіку 2022 года, былі прэм'еры Польшчы, Чэхіі і Славеніі. Гэты адчайны крок паказаў свету, што Кіеў стаіць і будзе змагацца. На гэтым тыдні ў Кіеве адбылася падзея, якая выклікала асаблівую ярасць у Александра Лукашэнкі і Владзіміра Пуціна. У сталіцы Ўкраіны сустрэліся два галоўныя ворагі абодвух дыктатараў – Владзімір Зеленскі і Святлана Ціханаўская, якая прыбыла з першым афіцыйным візітам. Рызыкі падчас гэтай паездкі былі каласальнымі. Крэмль мог паспрабаваць накрыць балістыкай месца сустрэчы. Варожыя спецслужбы маглі запеленгаваць сігналы тэлефонаў дэлегацыі і адсачыць яе маршрут лічбава. Існавала пагроза, што шпіёны падбяруцца блізка, паспрабуюць атруціць ежу і ваду, або зладзяць правакацыю ў натоўпе. Нарэшце, ў крытычны момант магла цалкам знікнуць сувязь. Аднак нічога з гэтага не здарылася дзякуючы беспрэцэдэнтным мерам. Узровень бяспекі для беларускай дэлегацыі быў выстаўлены па самай вышэйшай планцы, як для кіраўнікоў дзяржаў. Ахову забяспечвала ўпраўленне дзяржаўнай аховы ўкраіны. Тая самая структура, якая суправаджае прэзідэнтаў і якая, да слова, раней ахоўвала прынца Гары падчас яго візіту ў Кіеў. Дзякуючы прафесіяналізму ўкраінскага боку, які цалкам узяў на сябе лагістыку і бяспеку, гістарычны візіт прайшоў ідэальна. Кіеў яшчэ раз даказаў, што здольны гарантаваць поўную абарону сваім гасцям нават у самых экстрэмальных умовах вайны. Франк, галоўнае пытанне. Вы ўсе ехалі, усей дэлегацыі вы ехалі ў адным цягніку, так? Я разумею. Усё так. Так. Калі быў бы прылёт, не дай бог, тфу-тфу-тфу, што б вы рабілі? Ці ёсць у вас план Б? Ці ёсць у нас, у дэмакратычных беларусаў, іншая Святлана Ціханаўская? Ну, я не думаю, што, можа быць, іншая Святлана Ціханаўская, яна апынулася ва ўнікальнай сітуацыі ў 2020 годзе, калі перамагла на выбарах, беларусы галасавалі за яе, а потым пратэставалі на вуліцах, а потым яна стала і міжнародным сімвалам беларускага грамадства. Ну, каб усім стала відавочна, што грамадства не роўна рэжым. Таму, канешне, трэба берагчы усе і інстытуты, у тым ліку Святлану Ціханаўскую, каб наш рух меў прадстаўніцтва. Але ўкраінцы зрабілі выдатную працу ў пляне бяспекі, і калі б быў прылёт, калі б былі ракеты ці шахеды, якія там б'юць па чыгунцы ў гэтыя дні, ў гэтую ноч, то украінскі бок бы падрыхтаваўся. Яны ўжо падрыхтаваныя да такіх сітуацый, могуць спыніць цягнік, можна пачакаць. Цягнік жа не едзе там з аднолькавай хуткасцю. Яны падстройваюцца пад сітуацыю ў небе, і калі ёсць пагрозы, то гэтыя пагрозы нівелююцца. Я ўпэўнены, што ўсё было б добра, і украінскі бок дапамог бы выратаваць і Святлану Ціханаўскую, і ўсю дэлегацыю, якой былі журналісты беларускія. Але ж я працягваю, калі нешта здарыцца ўсё ж такі са Святланай Георгіевнай, хто прыйдзе на яе месца? Тут пытанне, што вы разам ехалі ў гэтым цягніку, ніякай дыверсіфікацыі. І вы, і Пал Палыч, і Святлана. Хто? Ну, я думаю, што дай Божа, каб такое не здарылася. Дай Божа. Сама размова такая трошки жахлівая, але беларусаў хапае годных таленавітых людзей, каб працягнуць справу і несці сцяг беларускі. І не трымаецца ўсё толькі на пары асобах. Гэта трымаецца на сотнях ініцыятываў, тысячах лідараў, якія працягнулі гэтую беларускую справу, якую ўжо праз пакаленне многія людзі цягнуць. Таму не трэба тут казаць, што вот няма Ціханаўскай, ўжо канец жыцця. Але Ціханаўская сёння проста выключна важнае значэнне мае для ўсіх нас. І таму трэба яе берагчы як палітычную фігуру, як асобу. Лідарства, там нейкія фармальныя статусы, гэта ўсё можа мяняцца, безумоўна.
Давайте вернемся да захадаў бяспекі. Мы зразумелі, што ўкраінскі бок падрыхтаваў добрыя пратаколы, бо ён разумее, як працаваць з цягнікамі, з чыгункай. Але спадарня Святлана вярталася ўсё ж на аўта, я так разумею, на машыне вярталася, а ехалі туды на чыгункі. Таксама быў мараторый на публікацыі. Нельга было ні журналістам, ні вам з дэлегацыі пісаць, казаць, дзе вы знаходзіцеся, і нават у той жа дзень нельзя было ці праз некалькі гадзінаў. Якія яшчэ захады бяспекі выкарыстоўваліся, каб не нашкодзіць ні украінскай уладзе і нашай І дэлегацыі? каб ніхто спінгаваць не змог, зразумела, таксама нумар тэлефона. Ну, насамрэч і туды і назад перамяшчаліся на цягніку. Гэта ўжо на машыне па тэрыторыі Польшчы. Але звычайна цягнік это найбольш хуткі, эфектыўны, бяспечны транспарт, і калі едуць спецыяльныя дэлегацыі дзяржаўнага ўзроўня, тады арганізоўваецца спецыяльны цягнік, якога няма ў раскладзе, які падстройваецца пад пытанне бяспекі, каб хутка даставіць лідараў у Кіеў ці ў той горад, куды яны едуць. Нельга публікаваць фотаздымкі ці інфармацыю з месца, пакуль мерапрыемства адбываецца. Таму што ёсць асобныя віды зброі, якія могуць хутка далятаць да пэўных аб'ектаў, плюс ўсё роўна нельга выключаць дыверсіі, правакацыі з боку расійскай агентуры. І таму, як правіла, толькі калі заканчваецца мерапрыемства, людзі перамяшчаюцца з аб'екта, з пэўнай кропкі, толькі тады інфармацыя публікуецца. Частка мерапрыемства адбывалася ў падземных укрыццях. Напрыклад, там канферэнцыя, дзе Зеленскі пажартаваў пра Ціхановскую, яна, у прынцыпе, адбывалася пад зямлёй. Таму там больш бяспечна, у прынцыпе. І нават калі расейцы ведалі, што яна адбываецца, там будзе Ціхановская, то нават выкарыстанне зброі не гарантуе поспеху для Расіі. Ёсць патрабаванне рэагаваць на трывогу, таму што ёсць розныя віды атак, ёсць калі дроны ляцяць масава, невядома дзе яны прызямляцца, ёсць балістыка, якія ляцяць больш хутка і якія наносяць больш моцны ўрон. Ёсць па бяспецы фотаздымкі самае важнае, нельга публікаваць, якія дазваляюць лакалізаваць месца. Ну і я ў цэлым паінструктаваў дэлегацыю, калі мы былі ў цягніку, каб слухаліся службу бяспекі, якая суправаджала нас увесь час, не адрываліся ад дэлегацыі, таму што пакуль ты ў дэлегацыі, пакуль ты побач, тады ёсць гарантыя, што цябе абароняць. Калі людзі пачынаюць разбягацца па сваіх справах, па-першае, это незручна для працы дэлегацыі, потым усіх сабраць, калі вялікая група людзей. Ну а па-другое, і абараніць ці нешта падказаць. Дарэчы, я пачула ў сюжэце нашага журналіста, што Ахова і вось гэтая такая дэлегацыя працавала з тымі спецыялістамі, якія працавалі з брытанскім прынцам, якія ахоўвалі брытанскага прынца, так? Гэта было так? Адзін з агентаў, афіцэраў, якія працавалі ў Ахове, ён так распавядаў, што ахоўваў прынца, але ён дзясяткі іншых лідараў таксама ахоўваў. Проста я думаю, што прынц яму запомніўся асабліва моцна. Ну, хай Святлана Ціхановская таксама. А вось беларуская прапаганда, напрыклад, пачала распавядаць адразу сваёй пастве, што Святлана Ціхановская ледзь амаль не навела ракеты на Зеленскага. Ці правяралі вас на жучкі, чыпы, нешта такое? Не правяралі. Звычайна афіцыйныя дэлегацыі не правяраюць, таму што яны ўсе верыфікаваныя загадзя. Калі мы рухаемся, мы дасылаем загадзя інфармацыю, хто будзе перамяшчацца, і гэтая верыфікацыя адбываецца да ўезду ў Кіеў. Нас правяралі на радыяцыю пасля Чарнобыля. Вось гэта была праверка, калі табе датчыкамі мералі рукі, ногі, усе твоё адзенне, колькі ты на сабе гэтай радыяцыі з Чарнобыля і Прыпяці вывез. Але гэта была адзіная такая фізічная праверка. Ну і на ўваходзе ў масавыя мерапрыемствы. Таксама ёсць праверка в аэропортах на метал, што ты праносіш. Канешне, там зброю нельга нікому насіць, і вельмі адчувальна ўкраінцы ставяцца там, дзе афіцыйныя дэлегацыі сустракаюцца, каб там не было ніякіх пагрозаў. Зразумела. А калі мы ўжо зачапілі беларускі бок, ці адсочвалі вы нейкую рэакцыю праўладных медыя, беларускіх, расейскіх медыя? Што там пісалі пра візіт Святланы Ціхановскай у Кіеў, як рэагавалі, што гэта было такое? Мабыць, там дзесьці Лукашенко. Я не бачыў, мабыць, Лукашенко дзень плакаў. Ляпнуў нешта. Не плакаў ён.
Я думаю, што прапаганда і ўсе тыя боты тролі яны былі ў шоку, таму што з беларускага боку яны маўчалі некалькі дзён, толькі потым выдалі ў 2 эфірах дні так. там ці расійскіх ці беларускіх там такія рэакцыі незграбныя, яны не ведалі, як рэагаваць. Метадычкі не былі падрыхтаваныя, былі здзіўленыя, ўражаныя, пакрыўджаныя. Лукашенко, напэўна, увогуле вырашыў адплакаць сваё і сышоў у цішыню на некалькі дзён. Але расійская масава разганяла тэму. У мяне стаяць нагадвалкі, калі згадваецца Беларусь, ці палітычныя нейкія падзеі ў расійскай прапагандзе. І там, у прынцыпе, за некалькі дзён было больш за 3000 публікацый, спрабуючы зняважыць візіт, зняважыць Зеленска, безумоўна, саму Святлану Ціханаўскую, паказаць, што да нічога не вырашае, што там Ціханаўская паехала прасіць грошай альбо прывезла котлет. Ну, ўсю гэтую нізкапробную прапаганду яны спрабавалі закінуць, каб абясцэніць сам факт, тому што ім цяжка крыць. Это бачна для расейцаў і для Лукашэнкі, это параза вялікая, бо гэта паказвае аб'яднанне беларускага грамадства і украінцаў. І ім трэба было гэта проста абясцэніць, што за гэта нічога не будзе. Але яны губляліся за тым пазітывам, які ішоў ад людзей у публічных чатах, у форумах. Таму агульнае ўражанне вельмі пазітыўнае. І украінскі бок мне пісаў потым, што яны былі вельмі ўражаныя, як цёпла грамадства гэта ўспрымае, які шырокі водгук, колькі журналістаў на прэс-канферэнцыю сабралася. Яны сказалі, што мы гэтага не чакалі. Шчыра кажучы, я нават не ведаю, што больш для нас беларусаў, мабыць, для вас таксама больш цікава, больш важна сустрэча, напрыклад, з Трампам, ці сустрэча была б Ціханаўскай з Зеленскім. Вось з Зеленскім я ўсё-таки ставлю на Нам усё Зеленскага. падабаецца, нам усё пасуе, мы любім, каб наша Вельмі лідарка важна, была паўсюль. бежна. Дарэчы, у Святланы быў выступ публічны таксама перад аўдыторыяй вялікай палітычнай у Кіеве. Ці адрозніваецца гэта, ці, я не ведаю, патрэбны быў у Кіеве там бронежылет, таксама дадатковая ахова, ну, у параўнанні з еўрапейскімі ці амерыканскімі візітамі, таму што гэта ваенная ўсё ж такі тэрыторыя. Там нам, безумоўна, не давалі. У прынцыпе, ведаеце, бяспекавыя пытанні трэба акуратна там у публічнай прасторы абмяркоўваць. Ясна, што ўся ахова, яна мае ўсе неабходныя сродкі для абароны, для бяспекі, і там бронекамізэлькі яны заўжды ў машынах падчас любога візіта. То бок гэта такая мера небяспекі, якая павінна быць на пагатове, калі сітуацыя будзе пагаршацца ці нейкая сітуацыя. І гэта не толькі ва ўкраіне, гэта паўсюль. Але у цэлым не было такой адчування пагрозы. Кіеў днём ён такі вельмі бяспечны. Но я зараз зноў, мне ўжо другі візіт за тыдзень ва ўкраіну. Я зараз у Адэсе на бяспекавым форуме. Выходжу на суд. Вось. І да, і тут, безумоўна, адрозніваецца, калі ты ездзіш з дзяржаўнай дэлегацыяй, як мы ездзілі з Святланай Ціханаўскай. Іншая рэч, калі ты ездзіш індывідуальна, як удзельнік форуму. Бяспекі таксама шмат, і трошкі іншая спецыфіка, іншыя захады. І адна рэч, калі гэта дэлегацыя, і там усё арганізавана, іншая, калі індывідуальна, ты, безумоўна, больш часу траціш на бяспеку, але ў прынцыпе пагрозы тыя самыя. А давайте да рашэнняў, якія прынималі, мабыць, на сустрэчах з Зеленскім і ўрадам, а мабыць, пра тое, што зараз адбываецца ў Адзесе на гэтым форуме, мабыць, ёсць ужо Форум бяспекі. нейкія сябры, нейкія кірункі працы, можа, нейкі сакрэт ужо можна распавесці. Ну, сакрэт на тое сакрэты, каб іх не распавядаць. Сяброў хапае. Сяброў хапае ва ўкраіне, хапае ўжо даўно хапала, і, в прынцыпе, вельмі ўсе былі рады, і тут на форуме все падыходзілі і дзякавалі, сустрэўся тут вельмі ж вялікая амерыканская дэлегацыя і сенатараў, і дыпламатаў у Адэсе, усе рэспектавалі за гэты візіт, сказалі, што вельмі доўга чакалі гэтага візіту, ён проста будзе паказваць, што Украіна возьме на сябе большую роль у пытаннях Беларусі. Сустрэўся вот тут на форуме з некалькімі амерыканцамі з Тэхаса, які кажа, што я вось вывучыў беларускую мову па песнях Маргарыты Ляўчук. Жыве чалавек у Тэхасе, займаецца таксама вайсковай вытворчасцю, зброяй, але вось казаў, што ведаў Ляўчук. Іншы казаў, што па фільмах пабачыў нейкія фільмы ў Беларусі. Адзін кажа, што мне ў тиктоку трапляецца розныя амерыканцы, брытанцы, новазеландцы, якія ніяк не звязаныя з Беларусю вот тут, але ўсе ў пытаннях бяспекі. У іх ва ўсіх ёсць нешта, нейкая сувязь з Беларусю. І мне было так дзіўна, альбо адзін журналіст, вядома, падыходзіць і кажа, што ой, ведаеце, я Беларусю зацікавіўся толькі таму, што ў 2020 годзе пратэсты, пачаў сачыць за пратэстамі вашымі і вырашыў стаць журналістам. І
і пайшоў у прафесію, ён тут узнагароду атрымліваў. І я падумаў, ну вось бачыце, мы беларусы жывем, і мы не бачым, як мы ўплываем на ўвесь свет. Калі ў сваёй бурбалцы табе здаецца, што это вот наша бурбалка, вот толькі мы чытаем. А тут палова планеты, хтосьці Ляўчук, хтосьці моўныя ролікі, нехта ў тик-ток ЧБ зацікавіўся. Это ўсё вельмі добрае ўражанне пакідае. Ну наша задача зараз капіталізаваць палітычна вось гэтыя кантакты, каб людзі больш гаварылі пра Беларусь, каб пытанні беларусаў вырашаліся ва ўкраіне. І я спадзяюся, што мы вось неяк сістэмна пачнем з Яраславам Чарнагорам зараз працаваць у гэтай міжведамаснай групе, зробім нейкія рабочыя ініцыятывы па адукацыі, па культуры, па інфармацыйнай палітыцы паміж украінскім і беларускім грамадствам. Перадавайце прывітанне Алексею Гончаренко. Мне падаецца, самы галоўны украінец, які дбае пра Беларусі, ведае ўсё, што адбываецца ў тэрыторыі па-за межамі яе. Што на гэта ж ужо другі дзень зараз ідзе канферэнцыю ў Адэсе, так? Форум. Ну, яна ўжо закончылася. Закончылася. Учора вечарам. Мабыць, ёсць нейкія дамовы, рашэнні ўжо. Інсайты. Усё, давайце. Цэлы спіс розных прапановаў. Першы візіт, калі казаць, у Кіеў, гэта хутчэй прамацванне прыярытэтаў, абазначэнне, што мы будзем рабіць далей. Мы ўжо сабраліся пасля Кіева з прадстаўнікамі беларускай экспертнай супольнасці і дамовіліся пра наступныя крокі. Каб студэнты, напрыклад, маглі прыязджаць в украінскія універсітэты, атрымліваць стыпендыі, каб спрасціць пытанне атрымання ВНЖ для студэнтаў ці для беларускага бізнесу, які мусіў пакінуць Украіну. Мы разумеем, што масава, пакуль ідзе вайна, людзі не паедуць, але трэба быць падрыхтаванымі. Мы дамовіліся пра універсітэцкія праграмы. Ёсць кафедра беларусістыкі, якую трэба аднаўляць у Кіеве, але таксама стварыць, магчыма, такія праграмы беларускія ў розных універсітэтах, пра супрадзенне рускаму міру, напрыклад, розныя пераклады ўзаемныя літаратурныя. Это вот такі грамадска-культурны кампанент, які можна ўжо цяпер пачаць рабіць. Ёсць ідэі, як мы можам тэму пасвяціць беларускіх добраахвотнікаў, іхняй ролі, таму што Пол Каліноўскага стаў такі сімвал беларускай барацьбы за свабоду Украіны і Беларусі, але таксама ішла размова, як неяк аб'яднаць, каб вырашаць пытанне добраахвотнікаў, каб іх зматываваць, таксама абазначыць іхнюю ролю ў украінскай барацьбе. Тут я нават не ведаю, тут вельмі шмат можна гэта абмяркоўваць, я ўвесь эфір Белсату займу. Істотнае пытанне па палітвязнях, бо Украіна прымала ўдзел в гэтым вызваленні палітвязняў, яна стала тэрыторыяй, на якую вывозілі палітвязню, вялікую колькасць. Мабыць, гэтае пытанне закраналася, ці гатовыя украінскі бок дапамагаць у прыняцці ці ў перамовах, ці ў абменных аперацыях, бо таксама ёсць закладнікі украінскага паходжання, украінскія журналісты ў Беларусі. Закраналася, і мы над гэтым будзем працаваць, і знаходзіцца вялікая колькасць палітвязняў, асуджаных за падтрымку Украіны. Гэта і чыгуначныя партызаны, і гэта тыя, хто рабілі акты сабатажу, гэта і ўдзельнікі праекту «Беларускі гаюн», якіх масава саджаюць, гэта вайскоўцы, афіцэры, чыноўнікі, якія падтрымлівалі Украіну ад 22-го года пачынаючы. І Украіна, мы зараз абнаўляем гэты спіс асуджаных за Украіну, і, безумоўна, украінцы зацікаўленыя ў іх вызваленні. Праблема заўжды з боку Беларусі, што Беларусь не зацікаўленая вельмі часта ў абменах, у вызваленнях палітвязняў. Пакуль гэта вось чыста у Трампа атрымалася, менавіта таму, што Трамп гэты трэк адкрыць. Украіна гатовая дапамагаць у вывазе, як это было ў снежні, калі група 100 чалавек выязджала праз краіну. З гэтым пытанняў няма. Але ў тым, каб рабіць абмены, там вельмі шмат абмежаванняў. І ў першую чаргу гэта не жаданне Менску гэта рабіць. Але гаварылі таксама пра палонных. У нас жа ёсць беларускія ваяры, якія знаходзяцца ў палоне, лёс якіх невядомых, Лешчы, Тромблі. І нам таксама не трэба было пераконваць, што іх трэба вызваляць, таму што, аказваецца, людзі, якія займаюцца абменамі, некаторыя з іх ваявалі разам з гэтымі хлопцамі ў 22-м годзе. Яны кажуць, што мы самі зараз змагаемся, шукаем, на асабістым узроўні перажываем за іх лёс. Вельмі прыемна размаўляць з украінцамі, таму што ім не трэба нічога тлумачыць.
Вось яны ўсё выдатна разумеюць і логіку нашу, і вось каштоўнасці, і боль, і ведаюць усе назвы, імёны арганізацыі, Белпол, што робіць, пра пашпарт. Прыходзім Ага. у Верхоўную Раду, кіраўніцтва, яны першы пытаюцца, калі вы ўжо там масава пашпарты пачнеце выдаваць ужо, мы чакаем. Ну, яны ведаюць, што ўжо ёсць там па паўтысячы чалавек яшчэ, але яны таксама пытаюцца, каб хутчэй яго легалізаваць. Якія поспехі Дзякуй, праз Франак, Раду. усей камандзе за тое, што вы робіце. Дзякую украінскаму баку. Будзем чакаць, будзем глядзець, назіраць за наступнымі вашымі супрацамі, сустрэчамі. Гэта быў галоўны дарадца Святланы Ціханаўскай Франак Вячорка. Дякую вялікі.